Анатоль Зеков. Сорока Манюка. Жила-была сорока, лётала па лесе зялёным, стракатала без угамону, але ўсім было вядома, што яе стракоткі-бразготкі — звычайныя плёткі. Як кажуць, чула звон, ды не ведае, дзе ён, і таму яе строкат-крык ніхто не браў у разлік. Хай сабе стракоча, калі ўжо так хоча. А птушкі паслухаюць, за вухам пачухаюць, ды зноў за свае справы. Такая была ў сарокі слава. І колькі б так цягнулася яно, каб не здарылася няшчасце адно. І за якую такую птушыную кару аднойчы нагнаў ветер на лес хмары ноччу. Хмары ганяе, маланкі шпурляе, бядой пагражае, а гром так грукоча, аж трасецца дом сарочы, і маланкі жахаюць з высоку. Проста жах бярэ сароку. Сядзіць яна ў гняздзечку, прыціхла, хутчэй бы прайшло гэта ліха. Аднак бяда не мінула гнязда. Ударыў пярун з-пад хмар намочаных і прама гняздо сарочае. І ўспыхнула гняздзечка, і загарэлася, нібы свечка. Узнялася з гнязда сарока, па лесе ляціць белабока, ляціць, стракоча ды вяшчае пра жах сарочы. «Птушкі і птушаняткі, гарыць мая хатка! Хто можа, пачуйце, хатку ўратуйце! Птушачкі, браткі, згарыць мая хатка! Набірайце у дзюба вады і хутчэй да гняздзечка, туды, дзе маланка з-пад хмар мне прынесла пажар». Чуюць птушкі лямант сарочы, толькі веры даць яму не хочуць, бо сарочыя плёткі ім вядомыя ўсё-ткі. Пляткарка сарока маніла ім вечна. Так і згарэла гняздзечка датла, а ўсяму і віна, то манюкай сарока была. Вось такая манету цана.